І я тут така понасаджаў ужо бачыце цёмна, татка там вы можете пачуць, ён косіць. Ось такі ён касінер. А ці касінер вы, напішыце ў каментарах. А яшчэ у мяне да вас ёсць пытанне. Зараз пачакайце. Памідоры. Пачакайце, я не пра гэта хацеў спытаць. Вось я тут така садзіў ці саджаў радыску. І яна не вырасла амаль. Толькі вось тут, така, бачыце, крыху ёсць радыскі, а тамака не вырасла. Таму я тамака панасаджаў памідоры. Вось. Як кажа моя матуля, казала, калі я ей патэлефанаваў. Памідоры. А як кажуць у вас? Напішыце ў каментарах. Яшчэ я сёння, мабыць, буду есці курвіцу.